Зборная па футболе перамагае, але беларусы зноў незадаволеныя. Чаму? Утрэці з'явілася гісторыя, як беларускі футбаліст на спатканні кінуў дзяўчыну на грошы. І чарговы гулец мінскага Дынама трапіў у НХЛ. Гэта YouTube канал Часнок, мяне зовут Ярослав Пісаренко. Вітанкі ўсім, рушым наперад. Ну і пачаць хочацца з каманды, якая нікому не прайграе. Так, размова пра футбольную зборную Беларусі. Яна абыграла Сірыю з лікам 4-1. Давайте аба ўсім па парадку пагаворым зараз. На пачатку пра ўзровень суперніка. Калі вы думаеце, што Сірыя гэта нейкі лайцік, то спакойна. Гэта каманда вышэй за беларусаў у рэйтынгу FIFA, на секундачку. Але беларусы ў гэтай гульні пакуражыліся. Спачатку Марозаў дабіў у браму, пасля свой мяч забіў канцавы. Ды ўвогуле па стрэлам у браму пасля першага тайму беларусы вялі 14-1. Памятаеце, калі была гульня, падаецца, з Кіпрам, Геннадзій Туміловіч вельмі пакутваў, што ў пэўны момант беларусы проста спыніліся і пачалі бараніць мінімальную перамогу. Аказваецца, пачуў Віктор Гончаренко гэтую крытыку. Вось такое пытанне ему задалі. Весной пасля аднаго з первых матчей зборнай под вашим началом Геннадзій Туміловіч негативно отозвался об игре, заметив, что после забитого мяча команда бросила играть в атаку и в целом раскритиковал ее за недостаточную агрессивность на поле и медлительность. Насколько важно вам будет завтра победить, а насколько радовать болельщиков острой атакующей игрой? Вот такое испытание. Думаю, вы нават памятаете той момент, коли сочите за каналом. Как если мы хотим учиться играть и ставить какие-то задачи, блядь, если мы с Кипром, блядь, играем без мяча, объясни мне, пожалуйста. Или мы в товарищеском матче должны что-то выжидать, блядь, подготовить атаку, блядь, ну это подходы, блядь. Терминами разбрасываются, ой, блядь, фаза атаки, 3/4, блядь. Фу, блядь. По-моему, все то же самое говно нас ожидает. Так вот, что отказал Гончаренко. В начале своей карьеры я читал комментарии после серьезных игр, например, после матча с Андерлехтом. Казалось бы, мы одержали важнейшую победу, и при этом все равно 80% отзывов были очень хвалебными, а 20% от тех людей, которым многое не понравилось. Со звучащим рефреном: вот, попомните мое слово, скоро они сдуются, и у них ничего не будет получаться. Поэтому я уже давно спокойно отношусь к чьим-то высказываниям, будь это Тумилович или простой болельщик. Футбол — сфера развлечений, нас надо одновременно любить и критиковать. Але улічваючы, што і пасля перапынку матча Сірыі зборная Беларусі пайшла наперад, то ўсё ж такі пэўныя высновы Гончаренко зрабіў. Шуманскі зрабіў 3-0, пасля яшчэ Яблонскі там 4-0, все ў парадку. Там уже напрыканцы нешта пропусцілі, але гэта ўжо нікому было не цікава. Канешне, хейтары пасля гульні напішуць: можно еще со сборной ЖЭУ Фрунзенского района Минска сыграть для пущей уверенности. Але перамога есть перамога. Дарэчы, на гульню прыйшло амаль 14 тысяч гледачоў, без курсантаў з МЧС не абышлося, але падавалася, што ўсё ж таки людзі прыйшлі. Хаця была адна расцяжка, якая вельмі моцна кідалася ў вочы. Там вось на ёй было напісана: «Один народ, одна страна». Можа, самі здагадаецеся, адкуль гэта пайшло? Не хапае толькі трэцяга элемента «один лідар». Дарэчы, дзіўна, чаму не напісалі. Тады атрымалася б 1-1, як нацысцкі слоган, які ўжываўся там яшчэ ў 38-м годзе. Ну, будзем лічыць, што гэта такое супадзенне, так? Супадзенне ж? Ну, але агулам, канешне, ў краіне радасць. Гончаренко стаў першым трэнерам зборнай, які пачаў сваю кар'еру з 3 перамог. Станіслав Драгун подзяліўся пасля гульні сваім аптымізмом. Знаю не понаслышке, как Виктор Михайлович работает, как передает свой опыт, и не сомневаюсь, что у этой сборной есть будущее, есть большой луч надежды. Ну і цікава дазнаться, як далей будзе выступаць зборная, бо наступны супернік Буркіна-Фасо знаходзіцца яшчэ вышэй у рэйтынгу FIFA, вышэй за Сіру і вышэй за Беларусь. Мастадонты прыязджаюць. Гончаренко кажа, што наступны спарынг будзе не такім, як з Сірай. Грамыка дадае, што розніцы няма як мінімум у настрой, карацей, будзем глядзець, а пакуль можна проста парадавацца за футбалістаў. Бо ім яшчэ і прэмкі ў $2000 упадуць пасля гэтай перамогі. Але, канешне, калі чытаеш камент простых людзей, разумееш, як складана спадабацца белорусскому заўзятару. Поздравляю, конечно, но сборные, с которыми он играет, далеки по силе от тех, с которыми играли его предшественники. Тут про Гончаренко пишут. Сирийцы до этого матча не знали, что у них есть сборная. Да все знают, что мы чемпионы мира товарников. Ща группа начнется, начнем отлетать от Гибралтара и Люксембурга. А в Буркина-Фасо знает, что мяч круглый. С самыми отсталыми сыграл, естественно, победили их. Тоже мне показатель. Карацей, я думаю так. Беларусы не толькі каралі і легенды ў таварыскіх гульнях, яны яшчэ і каралі ў абясцэньванні перамог. Таму складана тут нешта дадаць, давайте паглядзім яшчэ наступны матч, там зробім пэўныя вынікі. А свае меркаванні пішыце ў каментарах.
Далей у нас фінансавы скандал. Усё, што звязанае з грашыма, гэта, конечно, заўсёды цікава, а тут асабліва. Таму заляцім у таксічны беларускі трэц. Вось беларуская дзяўчына апублікавала такі вось пост, такую гісторыю. Піша, што пазнаёмілася з хлопцам, прафесійным футбалістам, кажа, што вельмі добры ён там сябе паводзіў і гэтак далей, але пазычыў яе 20 рублёў. Пасля дзяўчына сутыкнулася з ігнорам ад яго, калі пачала патрабаваць гэтыя грошкі назад. Карацей, махлярства ў асоба мелкіх памерах. Я ўсё разумею. Просто, мабыць, для яе было шокам, маўляў, ён жа футбаліст. Усё ж такі вось у гэтым калектыўным бессэнсоўным футбалісты вельмі шмат павінны зарабляць грошаў. Але гэта не так. У беларускай рэчаіснасці гэта не так. Размова ў трэцяй ідзе пра 22гадовага форварда Белшыны Александра Шведчыкава. Раней ён выступаў у БАТЭ і зараз у чэмпіянаце пасля 8 матчаў аформіў 1 гол. Калі што, грошы хлопец той дзяўчыне вярнуў. Што праўда, толькі пасля таго, як гісторыя ў трэц набрала папулярнасць. Хаця, дарэчы, сам Шведчыкаў з тым, у чым яго абвінавочваюць, не пагадзіўся. І вось што ён адказаў: не верце дадзенай дзяўчыне, гэта калі шчыра нейкая хлусня. Дзяўчыне сродкі я вярнуў у падвойным памеры. Мусіць, пакрыўдзілася, на што не ведаю. Ну і што, каму верым? Ну ты пустой, там хаця б скрыны есть. Да, калі што, дзяўчына ў трэце дадала скрыны, як футбаліст ігнараваў яе спробу вярнуць кроўныя 20 рублёў. Отработанный материал, концевой был прав. Ну и как они могут играть в футбол как мужики, если ведут себя как говно в жизни? Еще и у девушки одолжил, еще и 20 рублей несчастных. И в конце звездит: деньги отдал, но через неделю и после десятка напоминаний. По-хорошему его в команде должны отпинать толпой. Или там все такие сейчас. Такая вот вам история. Дарэчы, вельмі мала расказваем вам пра беларускага баксёра Дмітрыя Асанова. А ён робіць поспехі на прафесійным рынгу і сабраў ужо серыю з 13 перамог. У Монрэале хлопец з маладзечна баксаваў супраць Роджера Гуцьераса. Ён быў чэмпіёнам свету па версіі WBA. Бой у фармаце 10 раундаў па 3 хвіліны, але бой той скончыўся значна хутчэй. Адразу моцны удар Асанова вымусіў Гуцьераса апусціцца на падлогу, пасля той падняўся, але адразу адчуў на сябе магутную колькасць удараў таго ж Асанова. І хутка зноў апыніўся на падлозе. І вуаля, 13-я перамога запар у прафесійным боксе. Ну і калі мы ўжо кажам пра поспехі, у НХЛ трапіў чарговы беларус. 22гадовы нападаючы мінскага Дынама Вадзім Мароз узгадніў кантракт з Ютай. Дамова будзе трываць 2 гады. Сярэднегадовы заробак хакеіста будзе складаць крыху больш за $1 мільён. За Дынама Мароз выступаў з 22-го года. У мінулым годзе на яго карысці 29 ачкоў у 54 матчах. Пры гэтым яшчэ раней была інфармацыя, што ЦСКА прапанаваў Дынама 2 мільёны за Мароза, але клуб не захацеў прадаваць свайго выхаванца. А яшчэ раней пісалі, што Квартальнаў хацеў узяць маладога хлопца з сабой у Лакаматыў, але ў выніку Мароз апынуўся ў НХЛ. І гэта, конечно, круто. Дарэчы, калі пра Квартальнага тут ужо згадалі, да? Неяк мяне не адпускае гэтая тэма. Маленькі інсайт ад журналіста Руслана Васильева наконт сыхода трэнера з Дынама. Кажуць, у клубе да апошняга ішла барацьба. Один клан быў за Квартальнага, іншы, не менш уплывовы, супраць. Выходзіць, лагер, які быў супраць спецыяліста, перамог. Ну, гэта мы зразумелі. Просто так, гэта было нібыта відавочна і раней, але, канешне, цікава так атрымліваецца, што там за такі падзел эліт у клубе, які звонку падаецца ці падаваўся неверагодна маналітным. Што скажаце? Ну, мне на гэтым все. Дзякуй за прагляд, пішыце каментары, ставце падабайкі і падпісвайцеся на канал. Будзем разам чакаць добрых навін. Пакуль.